452 год. Рымская імперыя знаходзіцца на мяжы краху, і гуны пачынаюць атаку на паўночную Італію. Некалькі гарадоў цалкам разбураны, што прымушае мясцовых жыхароў бегчы. І яны накіроўваюцца ў лагуну каля ўзбрэжжа і хаваюцца на некалькіх невялікіх астравах. Гэтае рашэнне, безумоўна, выратоўвае ім жыццё. Насуперэк усяму, гэтая невялікая цывілізацыя ў рэшце рэшт пабудавала адно з самых уражлівых інжынерных дасягненняў, якое толькі бачыў свет – Венецыю. Нягледзячы на адсутнасць дарог, зямлі і прэснай вады, венецыянцы здолелі ператварыць гразкае балота ў самы магутны і самы багаты горад свайго часу. Унікальны ўзор каналаў і мастоў, якія праходзяць праз сотні астравоў, зрабіў Венецыю неверагодна зручнай, і горад стаў эпіцэнтрам усяго бізнесу. Мы змадэлявалі ўсё, каб паказаць вам, што адбываецца пад паверхняй і як разумны дызайн і сярэднявечная інжынерыя дазволілі яму захапіць свет. Калі першыя бежанцы прыбылі, каб пачаць новае жыццё на астравах, яны мелі найгоршую глебу для будаўніцтва. Маленькія, багністыя астравы складаліся з неверагодна мяккай гліны, якая ледзь вытрымала б вагу чалавека, не кажучы ўжо пра цэлы горад. Каб стварыць цвёрды падмурак для будынкаў, венецыянцы звезлі вялікія драўляныя палі з лясоў Харватыі і пачалі ўбіваць іх у зямлю. Яны заганялі іх прыкладна на 5 метраў глыбіні, пакуль не дасягнулі значна больш цвёрдага пласта гліны. Гэта не толькі стабілізавала палі ў зямлі, але забіваючы іх вельмі шчыльна, яны сціскалі гліну і праз гэта выціскалі адтуль ваду і рабілі яе значна мацней. Калі палі трывала ўпіраліся ў зямлю, верхавіны зразалі, а зверху клалі драўляныя дошкі, каб размеркаваць вагу. Потым былі пакладзены спецыяльныя блокі істрыйскага каменя, каб падняць падмурак над вадой. Гэта была геніяльная канструкцыя, бо драўляныя палі былі ізаляваны ад паветра, што не давала ім магчымасці гніць. Нават сёння амаль усе арыгінальныя палі знаходзяцца ў выдатным стане і ўсё яшчэ трымаюць горад. Пасля таго, як падмурак быў належным чынам закладзены, пачыналі ўзводзіць будынкі. Спачатку венецыянцы выкарыстоўвалі драўніну для будаўніцтва сваіх дамоў, але пасля шматлікіх пажараў перайшлі на цэглу. Каб будынкі былі як мага лягчэй, яны павінны былі быць не вышэй за 3 паверхі. Замест цэменту прыйшлося выкарыстоўваць вапнавы раствор, таму што ён быў гнуткім і дазваляў усяму будынку згінацца, калі зямля пад ім павольна рухалася. Унутраныя сцены былі пабудаваны крыж-накрыж, таму таксама згіналіся нібыта рашотка. Фасадныя сцены з вялікімі вокнамі і элегантнымі каменнымі канструкцыямі былі значна цяжэй, і таму, каб яны не ўпалі, іх прышпілілі да падлогі жалезнымі стрыжнямі, што трымала ўвесь будынак разам. Такі метад будаўніцтва добра спрацаваў венецыянцам, і неўзабаве некалькі астравоў вакол лагуны былі створаны такім чынам. Замест таго, каб пашырацца вонкі, як у большасці гарадоў, гэтыя астравы пашыраліся адзін у аднаго. Спачатку лодкі былі адзіным спосабам пераправы паміж астравамі, але з часам яны сталі бліжэй адзін да аднаго, і многія з каналаў можна было перайсці па мелкаводдзі на кані. Наступным крокам у развіцці Венецыі, вядома, стала злучэнне астравоў. Дзіўна, але на працягу першых 500 гадоў існавання Венецыі ў горадзе не было мастоў, але з павелічэннем колькасці насельніцтва і развіццём бізнесу з'явіўся запыт на больш просты спосаб дабірацца да Рыяльта – фінансавага цэнтра Венецыі. Таму Дож Венецыі заснаваў прэмію для інжынера, які спраектуе найлепшы мост. Першай спробай быў просты пантонны мост, які злучаў дзве самыя вялікія часткі Венецыі, і, што галоўнае, забяспечыў хуткі доступ да раёна Рыяльта. Пазней мост быў перароблены ў драўляны, які з часам згарэў і цалкам разбурыўся, пасля чаго, нарэшце, быў заменены значна больш моцным каменным мостам. Каб пабудаваць яго, у берагі канала было ўбіта больш за 12 тысяч драўляных паляў, а зверху пакладзена 10 тысяч тонн каменя, каб сфармаваць мост. Ён стаіць і да гэтага часу і з'яўляецца галоўнай артэрыяй у цэнтры Венецыі. Пасля гэтага каменныя масты пачалі з'яўляцца паўсюль, ператварыўшы Венецыю ў кампактны горад, цалкам складзены з каналаў замест дарог. Гэта дало Венецыі унікальную перавагу, паколькі каналы дазвалялі таварам і транспарту хутка праходзіць праз кожную частку горада. У адрозненні ад іншых гарадоў таго часу, у Венецыі не было бязладнага перакрыцця пешаходнага і коннага руху, паколькі пешаходныя дарожкі і каналы былі цалкам падзеленыя, але людзі маглі лёгка праходзіць паміж імі, не зніжаючы хуткасці.
У 16 стагоддзі горад стаў самым магутным і багатым месцам Еўропы. Праз Венецыю ішло ўсё, што набывалася і прадавалася, таму венецыянцы зараблялі велізарныя грошы. Але па меры росту бізнесу расло і насельніцтва, таму попыт на прэсную ваду выйшаў з-пад кантролю. Нягледзячы на тое, што Венецыя акружаная вадой, яе нельга было ўжываць, бо яна была вельмі салёнай, і піць яе было немагчыма. Не маючы прыродных крыніц або рэк для збору прэснай вады, Венецыя разлічвала на лодкі для дастаўкі вады з мацерыка, але з такой вялікай колькасцю жыхароў попыт хутка стаў занадта вялікім. Таму інжынеры былі вымушаны праявіць творчы падыход. З самага пачатку венецыянскія кварталы будаваліся вакол плошчаў, якія першапачаткова былі пустымі палямі, на якіх пасвіліся жывёлы. Ідэя была ў тым, каб выкарыстоўваць гэтыя квадраты для збору дажджавой вады. Пачалі з таго, што раскапалі вялікія квадраты пад усёй плошчай і абліцавалі сцены тоўстым слоем гліны, каб зрабіць іх водаўстойлівымі. Потым гэту яму засыпалі пяском і камянямі, а зверху зноў клалі плітку, якая накіроўвала ваду да кожнага кута плошчы. Адсюль дажджавая вада сцякала ў басейн і паступова фільтравалася праз пясок і камні, пакуль не даходзіла да галоўнага калодзежа ў цэнтры плошчы. Каб максімальна павялічыць плошчу для збора вады, дахі бліжэйшых будынкаў былі абсталяваны жолабамі, якія накіроўвалі б воду на плошчу. Венецыя тады стала вялізнай дажджавой варонкай, якая запаўняла больш за 600 калодзежаў па ўсім горадзе. Венецыянцы зноў стварылі шэдэўр, каб выратаваць свой горад. Але была яшчэ адна велізарная праблема – смецце. Да гэтага моманту людзі выкідывалі ўсё сваё смецце з акна. Частка трапляла ў канал. Але для тых, хто жыў не так блізка да каналаў, мача, фекаліі і гнілая ежа траплялі на вуліцы. І таму ў 16 стагоддзі венецыянцы пачалі будаваць сетку падземных тунэляў, якія збіралі падходы з кожнага будынка і змывалі іх у каналы. Калі прыліў у лагуне зніжаўся, цвёрдыя адходы збіраліся на дне тунэляў, а вадкасць натуральным чынам цякла ў канал. Потым, калі прыліў падымаўся, ён затапляў тунэлі і таксама цягнуў цвёрдыя адходы ў канал. Рух прыліву і адліву двойчы ў дзень замяняў брудную ваду на чыстую з мора, змываючы з горада ўсё яго смецце. Надзвычай салёная вада працавала як моцная дэзінфекцыя, і дзякуючы гэтай сістэме вуліцы заставаліся чыстымі. Дзіўна, але амаль усе неверагодныя тэхналогіі, якія стварыла Венецыя, існуюць і сёння. Масты, каналы, будынкі – усе гэтыя старажытныя рэліквіі размешчаныя на драўляных палях, якія трымаюць увесь горад амаль ужо 1000 гадоў.